Ідэі, якія рухаюць свет, другі бізнес-форум «Дзяржава і бізнес-партнёрства дзеля устойлівага развіцця» сабраў у Лепельскім раёне крэатыўную моладзь прадстаўнікоў улады, праан і кампаній. Абмеркавалі магчымасці для развіцця моладзевага прадпрымальніцтва. Падрабязней пра перспектыўныя ідэі і стартапы. Юлія Устінова. Ад ідэі да ўвасаблення таленавітая моладзь навучэнцы вышэйшых навучальных устаноў, каледжаў і школ прадставілі на форуме свае крэатыўныя, творчыя і тэхнічныя знаходкі. Актуальны праект, які не мае аналагаў, прэзентаваў Полацкі дзяржаўны універсітэт імя Еўфрасіні Полацкай. Паліўныя пелеты на аснове нафтавага коксу і прамысловых адходаў. Перавагі унікальнага прадукту, высокая цеплааддача і змяншэнне нагрузкі на экалогію. Топливные пелеты из нефтяного кокса, а также промышленных отходов, таких как активный ил с очистных сооружений, отходы деревопереработки и нефтешлам. Отходы именно с нефтеперерабатывающих заводов. Інавацыйны праект Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта не проста знайшоў увасабленне, а і шэраг спажыўцоў на рынку. Нятканыя тэрмаматэрыялы з адходаў тэкстыльнай прамысловасці прымяняюць у будаўнічай і машинабудаўнічай галіне. Эксклюзив заключается в том, что здесь используются отходы текстильной промышленности, которые в общем и целом они не перерабатываются, то есть их нельзя дальше использовать в изготовлении нитей, тканей и одежды. А здесь им нашли применение. Не адстаюць і школьнікі. Вучні Октябрьскай сярэдняй школы Віцебскага района собрали хатнюю метеостанцию для разумного дома. Она представляет собой логический модуль и датчики, которые передают информацию в логический модуль и выводят информацию на экран о температуре и влажности. Стартап «Рух» і малое інавацыйнае прадпрымальніцтва – рэсурс і крыніца эканамічнага росту рэгіёна. Пра гэта гаварылі на форуме. Віцебская вобласць у тройцы лідараў па дасягненні мэтаў устойлівага развіцця. Поле для деятельности огромное, да, поэтому важно, чтобы была инициатива, и важно, чтобы была поддержка этой инициативы. Я очень рад то, что организация ООН, в данном случае ПРООН, участвует в организации проекта. Интересны были разработки, например, по выращиванию при школе различных чаев. Я вообще люблю чай пить. У меня на родине мы тоже выращиваем чай, но, скажем, иван-чай я никогда не пробовал. Расце ўнёсак малога і сярэдняга бізнесу ў сацыяльна-эканамічнае развіццё рэгіёнаў і павышэнне ўзроўню жыцця насельніцтва. Прадпрымальніцтва вобласці налічвае 29 тысяч суб'ектаў. У іх працуюць больш за 130 тысяч чалавек, ці кожны трэці заняты ў эканоміцы. Для садзейнічання і стымулявання бізнесу распрацаваны дзяржаўныя праграмы «Драйвер устойлівага развіцця» і «Інавацыйнае моладзевае прадпрымальніцтва». Мы сегодня должны дать понять нашей молодежи, нашим детям, которые проживают на территории Витебской области, в первую очередь, что сегодня можно работать в регионе, можно внедрять свои мысли, идеи, инновации, и они всегда будут поддержаны. Многие проекты мы уже действительно реализовали с нашими университетами. Это и в рамках молодежных инициатив, и 100 идей для Беларуси. Но, как правило, это проекты больше социальной направленности. Конечно, нам в целях развития бизнеса, предпринимательства, в целях развития экономики хотелось бы, чтобы это были проекты больше в реальном секторе экономики. Прадпрымальнае і ініцыятыўнае новае пакаленне бізнесменаў маладое, энергічнае, інавацыйна настроенае, уплывае на дзелавую сферу, эканоміку і сацыяльнае развіццё. Юлія Устінова, Віктор Паўлаў. Навіны. Лепельскі раён.